Расціслаў Бендзярук. Эх і яго браты. Невысокі дом. Утрох там жывуць. Эх, ах, дох. Ранкам Эх спяшаў на працу, а братам адляжацца у пагожыя дзянькі. Ох і ах каля ракі. Павучаў, бывала, Эх: «Зараз час не для пацех. Навядзіце скрозь парадак і на градах, і ля градак, каб не лезлі цераз плот лебяда, гарчак, асот». «Вырасце ў мяне гарох, — адказаў на гэта Ох, — летам лепей адпачыць». Непрыкметна час бяжыць, ураджай пара збіраць, зіму яго хаваць. «Дзе цыбуля, дзе гарох?» — аж заплакаў бедны Ох. «Морква дзе, часнок, капуста? Ой, чаму на градках пуста? Расло, як на дрожжах», — падтрымаў найменшы Ах. «Тым, што вырасла на градках, падзялюся я па-брацку», — супакоіў меншы Эх. «Набівайце туга мех, не адзін, а можа, пяць, каб зімой не галадаць. Ведаць, без дружнай працы не дабіцца вам багацця». На наступную вясну ім было ўжо не да сну. Працавалі без прынукі, пасадзілі, прапалолі. Урадзіла, як ніколі. Дзякую Эху за навуку. Міхась Скрыпка. Дзве пілы. Каля сяла зустрэліся з пілой піла. Адна як срэбра ззяе, другая зусім ржавая была. І тут, як кажуць, слова к слову, сяброўкі завялі размову. «Галубанька, не пазнаю, скажы мне, родная сястрыца, як ты сумела заіскрыцца?» «А я да сонейка ўстаю і ў лесе ці на рыштаванні з людзьмі працую да змяркання». «Ну, праца не па мне. Я лепей паляжу ці пад страхой дзе-небудзь павішу, чым дрэвы пілаваць у зімняй заві. Ты мне адно, сястра, скажы, як трэба ратавацца ад іржы?» Дык дзіцё ж малое разумее, што нават сталь без працы іржавее.